Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы» і сёння ў выпуску. Белагра 2024. 34-я міжнародная спецыялізаваная выстава пройдзе з 4 па 9 чэрвеня у выставачным цэнтры кітайска-беларускага індустрыяльнага парку «Вялікі камень». Зрабіць возера чыстым. У парку Перамогі днямі пачысцілі штучны вадаём. Нацыянальны каларыт, гісторыя і прырода. У Маладзечынскім раёне зладзілі конкурс на лепшую агра-экасядзібу. Белагра 2024. 34-я міжнародная спецыялізаваная выстава пройдзе з 4 па 9 чэрвеня у выставачным цэнтры кітайска-беларускага індустрыяльнага парку «Вялікі камень». У рамках форуму запланаваны навукова-практычныя канферэнцыі, сустрэчы, семінары, конкурсы прафесійнага майстэрства, паказы тэхнікі, лекцыі. Таксама будуць арганізаваны выступленні творчых калектываў, забаўляльныя пляцоўкі, культурна-асветніцкія мерапрыемствы. Цырымонія закрыцця адбудзецца ў нядзелю, 9 чэрвеня. Знайсці месца, дзе купанне пройдзе без рызыкі для жыцця, можна пры дапамозе інтэрактыўнай карты. Яе падрыхтавалі супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Ахоплена тэрыторыя ўсёй рэспублікі. Ратавальнікі нагадалі, калі месца ўваходзіць у лік абсталяваных і прызначаных для купання, гэта значыць, што дно вадаёмаў абследавана і ачышчана ад старонніх прадметаў. Абазначаны межы заплыву, усталяваны стэнды з правіламі бяспекі, ёсць кабінкі для перапранання і неабходныя зручнасці. А галоўнае – дзяжураць ратавальнікі. Спасылку на карту можна знайсці на сайце МНС, а таксама ў садсетках ведомства. Нагадаем, сёлета на тэрыторыі Маладзечынскага раёна можна купацца ў 5 месцах. Гэта зона адпачынку на рацэ Удранка, тэрыторыя санаторыя Сасновы Бор, вадаём у Беразінскім, тэрыторыя аздараўленчага цэнтра Алеся, а таксама возера каля вёскі Верадова. Зрабіць возера чыстым. Любімы гараджанамі парк Перамогі упрыгожвае штучны вадаём. І хоць яго дно выслана палімернай плёнкай, расліннасць усё ж з'явілася, і яе стала шмат. Летась возера ўпершыню пачысцілі. Спецыялісты кажуць, калі гэтага не зрабіць, то вада пазелянее і вадаём будзе забалочвацца. Смецці глей, што назапашваюцца, з цягам часу раскладаюцца. Гэта вядзе да памяншэння кіслароду, актыўнага росту пустазелля, памутнення і цвіцення вады. Падобнай праполкі дастаткова адзін раз на год, і возера надалей будзе радаваць маладзечынцаў і гасцей горада сваёй прыгажосцю. Застаецца толькі нагадаць, частаваць качак белым хлебам спецыялісты не раяць. Ад такога рацыёну вадаплаўныя хварэюць і могуць загінуць. І не менш важна, рыбалоўства і купанне ў возеры забаронена. У сярэдняй школе нумар 14 горада Маладзечна з 1 верасня адкрыецца авіяцыйны клас. Падпісаны дагавор аб супрацоўніцтве з Беларускай дзяржаўнай акадэміяй авіяцыі. Дырэктар школы Каліна Капуцкая прыняла ўдзел у навукова-практычным фестывалі класаў авіяцыйнай накіраванасці. Гэта адукацыйнае мерапрыемства. Яго задача – папулярызацыя профільнай адукацыі і грамадзянскай авіяцыі Беларусі. Важнай падзеяй стала падпісанне дамовы аб супрацоўніцтве паміж акадэміяй авіяцыі і школамі. Авіякласы ў новым навучальным годзе адкрыюцца яшчэ ў 8 школах Мінскай вобласці. Стартавала рэспубліканская інфармацыйная адукацыйная акцыя «Беларусь супраць тытуню». У нашай краіне яе правядзенне стала традыцыйным. Сёлета яна ладзіцца на працягу месяца. Акцыя пачалася 31 мая і фінішуе напрыканцы чэрвеня. Запланавана правядзенне розных мерапрыемстваў, накіраваных на прапаганду здаровага ладу жыцця. Дарослым і падлеткам раскажуць пра наступствы ўжывання тытунёвай, а таксама нікаціназмяшчальнай прадукцыі, пра спосабы адмовы ад курэння. Сёлета сусветны дзень без тытуню прайшоў пад дэвізам «Моладзь уступае ў справу і бярэ слова». Актывісты заклікаюць адмовіцца ад прапаганды тытунёвых вырабаў ва ўсім свеце. Новую хвалю залежнасці сярод моладзі выклікалі вытворцы электронных цыгарэт. Медыкі нагадваюць, курэнне – гэта звычка, якая шкодзіць здароўю і ад якой трэба пазбаўляцца. Пры немагчымасці кінуць курыць самастойна можна звярнуцца за дапамогай да медыкаў. Нацыянальны каларыт, гісторыя і прырода. З пачатку года ў Беларусі кожны месяц прысвячаецца аднаму з 13 відаў турызму. У маі асаблівай увазе падарожнікаў прадстаўляліся агра-экасядзібы. Чым здзіўляюць гасцей гаспадары ў Маладзечынскім раёне ў нашым наступным рэпартажы. Ганна Азаранка жыла ў Мінску, працавала ў цэнтры карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі, выйграла конкурс «Настаўнік года». А яшчэ выпякала на заказ кандытарскія вырабы і паралельна з мужам адкрылі ў сталіцы сетку кавярняў. З нараджэннем 3-го дзіцяці бабуля, мама Ганны, папрасіла набыць дачу. З часам на вясковым падворку з'явіліся пабудовы, і новая аграсядзіба пад Маладзечна пачала прымаць гасцей. Такім чынам, любімае хобі кулінарыя стала прафесійным заняткам. А цікавасць да
гісторыі і культуры продкаў не знікала ніколі. С помощью кукол мы рассказываем, как жили наши предки, для чего они делали кукол, как играли, как встречали день, как проживали жизнь. И, конечно же, восстанавливаем игры, танцы, хороводы, как они веселились, играли и получали энергию от природы, от солнца. И помогало этому в жизни. И также мы тоже проводим праздники и удивляем именно кухней домашней и традициями народными. То есть мы даем возможность почувствовать жизнь через игру, так как играли предки, без гаджетов современных, без телефонов, без компьютера, на улице, общаясь с природой. Для дарослых і дзяцей гаспадыня праводзіць майстар-класы і знаёміць з народнымі гульнямі беларусаў мінулых стагоддзяў. У альтанцы ёсць і батлейка, а кожная лялька – персанаж часоў мінулых. Калі ўключыць пэўную долю фантазіі, можна за лічаныя хвіліны апынуцца ў вясковай хаце зімовым вечарам, на беразе ракі купальскай ноччу ці ў жніўны поўдзень на полі. Некаторыя з элементаў абрадаў, дарэчы, сустракаюцца ў розных мясцовасцях Беларусі і па сённяшні час. А гасцям гаспадыня аграсядзібы прапануе стравы нацыянальнай кухні і чаі на травах, якія вырошчваюцца на месцы. В планах заняться декором внешним, потому что внутри вроде бы уже как все готово, а внешне еще работы очень много, тем более, что много земли. И хотелось бы обработать ту землю, которая взялась в подсобное хозяйство. Лошадь – это мечта детства, но я понимаю, что на это надо много средств, много помощи сторонней, поэтому это так на дальнюю совсем перспективу. И говорят, в рождественскую ночь надо записывать 100 желаний на бумагу, и они обязательно исполнятся. Так в этом году я загадала лошадь, что она была, поэтому такая мечта. Я думаю, что она когда-нибудь исполнится. А вось Леонід Рачкоўскі сустракае гасцей у сваім радавым гняздзе. Тут яшчэ да вайны пабудаваў дом яго дзед. На кожным кроку казачныя героі вырабленыя майстрам-разьбяром. Як і ў пушкінскім лукамор'і, тут прапісаўся таксама кот Баюн. А яшчэ дарослыя дзеці заўсёды спыняюцца ля экспазіцыі музея пад адкрытым небам. Там іх увагу прыцягваюць розныя экспанаты з рэчаў паўсядзённага побыту продкаў. Это деревянные весы, еще остались от моего деда. Еще в рабочем состоянии, деревянные, вот такие, польские. Вот такой интересный факт. Это жернова. Нашел в Волжском районе, еще в рабочем состоянии. И да, можно действительно сделать муку с них. Гаспадар праводзіць майстар-класы па цяслярных работах. Многае з драўляных рэчаў у дамах і на вуліцы. Справа яго рук. Цікавіцца Леонід і гісторыяй. Не кожны музей, напрыклад, мае карту больш чым 100-гадовай даўніны з тагачаснымі назвамі вёсак і хутароў нашага раёна. А яшчэ яркі габелен, які застаўся ад дзедавай сям'і. Галоўнае ў сядзібе – гэта праца і душа, якія ўкладзены. Леонід доўгі час працаваў на будоўлях Расіі і вось ужо 20 год, як прызнаецца сам, абуладкоўвае цяпер сваю сядзібу. Пачаставаць гасцей смакатой таксама не праблема. Першая прафесія Леоніда Рачкоўскага – повар. Так што сакрэты кухні, у тым ліку нацыянальнай, ведае дасканала. Фишка моей усадьбы – кухня. Значится, драники, колбаски домашние в горшочках – и вкуснейший борщ с пампушками. Акрамя прыёму гасцей, гаспадары агра-экасядзіб раёна не першы год удзельнічаюць і ў рэспубліканскіх конкурсах. Лепшых адбірае спецыяльная камісія і балы выстаўляюцца па некалькіх крытэрыях. Добраўпарадкаванне тэрыторыі, папулярызацыя нацыянальных традыцый, майстар-класы, культурная праграма, наяўнасць экалагічных маршрутаў, экскурсій і знаёмства з мясцовымі славутасцямі і цікавымі мясцінамі. Неполный пералік таго, што могуць прапанаваць гаспадары дзецям і дарослым. В этом году 5 агроэко-усадьб вышли в финал нашего районного смотра конкурса, и я надеюсь, что дальше они будут предоставлять свои агроэко-усадьбы на республиканском конкурсе «Адчуй, натхняйся, вандруй». Алла Маркелова, Дмитрий Пятёнок, МКТБ. Скарбы роднага краю. Дзіцячы цэнтр культуры Расток у чарговы раз сабраў гасцей на 12-ы адкрыты фестываль беларускай творчасці. Ён прысвечаны году якасці. Паказаць сваё майстэрства і выказаць любоў да спадчыны прыехалі юныя таленты са сталіцы Мінскай, Гомельскай і Гродзенскай абласцей. Цудоўнае надвор'е, узнёслы настрой і адданасць народным традыцыям спрыялі правядзенню свята. Гледачы слухалі мілагучныя беларускія вершы, атрымалі асалоду ад народных песень і танцаў.
Ад гучання непаўторнага і каларытнага ўзорнага ансамбля гарманістаў аношкаўскія музыкі з Нясвіжскага раёна ногі самі прасіліся ў пляс. Падчас фестывалю кожны мог знайсці сабе справу па душы. На пляцоўках госці знаёміліся з вырабамі дэкаратыўна-прыкладной творчасці і выяўленчага мастацтва, прымалі ўдзел у шматлікіх творчых майстар-класах, разгадывалі беларускую крыжаванку, гулялі ў стылізаваныя народныя гульні. Акрамя таго, госці маглі прыняць удзел у стварэнні народнага беларускага ўзора з каляровых стужак у тэхніцы габелен. За падрыхтоўку нумароў усе ўдзельнікі фестывалю ўзнагароджаны дыпломамі і сувенірнымі буслікамі, сімвалам Беларусі. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.